Максим Богданович, байка «Ворона и чиж». Прыгода гэтая не так давно была. К чижу, а сілы ён, як ведама, не мае, ворона прыступае. Скажы, ці я падобна да арла? І бачыць чиж, з воронаю не жарты, а ўласны хахалок чаго-небудзь да варты. Зусім арол, адказвае чиж вароне клятай з клёна. Ну, то ж бо то, глядзіш, з ласкавай гразьбой пракаркала ворона і адляцела стуль далей. Всё гэта бачачы, здзівіўся варабей. Браток, ці ж ты вачэй не маеш, арлом варону называеш? Засараміўшись, чиж адказвае так: я гэтым не зрабіў благога. Дай Бог арла варонай не назваць, варону ж арлом нічога.